Причинами и плод улония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас веру у Твою годность сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца. Таямніца чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Усё жыццё Езуса становіцца ахвяраю перапрашэння, якая цалкам праяўляецца ўжо ў часе ахвяравання ў святыні. Марыя, як памочніца Адкупіцеля, складае ў еднасці з Хрыстом сваю ўласную ахвяру, якая будзе здзейснена да канца пад крыжам на Галгоце. Душу яе праніжа меч болю. Наша задача — далучыцца да Хрыста ў Яго ахвяраванні. Учынім гэта, беручы за прыклад Найсвяцейшую Маці і ўслухоўваючыся ў яе голас, які далятае да нас з хацін, дзе яна заклікае да складання ахвяры ў інтэнцыі навяртання грэшнікаў. У гэтай таямніцы перапрашаем беззаганнае Сэрца Марыі за недахоп у сучасным свеце духу адрачэння і ахвяры. После каждой молитвы «Вітай, Марыя» читается просьба: «Захавай и помножь у нас шанаванне и любовь до Твоих образов». Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас. Молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай во множу нас шанование и любовь до Твоих образов. Нехай будет Прославленный Найсвятейший Сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, пробачь нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тым, кому наибольш потребна Твоя милосердность. О Мария, Без граху першародного зачатая, Молись за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Господи. Асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі Валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца пятая. Езуса знаходзяць у Ерузалімскай святыні. 12-гадовы Езус сярод вучоных у святыні звяртае нашу увагу на будучую настаўніцкую дзейнасць Божага настаўніка. Езус з Марыяю і Юзафам вяртаецца ў Назарэт. Назарэт — гэта урок маўчання і засяроджанасці, урок сямейнага жыцця у непарыўнай супольнасці любові, а таксама прыклад працы, якая падпарадкаваная Божым планам. Пастараемся кожны дзень жыць у духу Назарэта. Па мажлівасці не толькі ў святы, але і ў дні звычайныя пастараемся прымаць удзел у святой імшы, маліцца на ружанцы ў сям'і і добрымі інтэнцыямі асвячаць штодзённую працу. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за непаслухмянасць яе сыну і пагарджанне яго вучэннем многімі людзьмі. Перапрашаем за тое, што сучасны свет апанавала секулярызацыя і ў штодзённым жыцці няма месца для Бога. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну. смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер, заўсёды і на векі вечныя. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі Валадарства Тваё. Праз беззаганнае Сэрца Марыі. Каралева Ружанца Святога, наша Фацімская Пані, дзякуем Табе за дапамогу, якую Ты нам аказала. Тваё фацімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы Каралеву неба, за яе фацімскае пасланне і за выслухоўванне нашых просьбаў. Амэн. Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, Святая Багародзіца, Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстова, Маці Касцёла, Маці ласкі Божай, Маці міласэрнасці, Маці надзеі, Маці Прачыстая, Маці беззаганная, Маці непарушная, Маці нявінная, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная, святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, палёгка мігрантаў, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ўнебаўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева Беларусі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, Святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і праслаўлёная. Можа, два куплеты я гэтай песні. Шальніца наша, ту заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну Твайму нас даручай, Сыну Твайму нас аддай. Хрыстова цела за нас ахвяра, Хрыстова цела за нас ахвяра, Хрыстова кроў за нас праліта, Хрыстова кроў за нас праліта, Хрыстовы бок для нас прабіты, Хрыстовы бок для нас прабіты, Хрыстова сэрца для нас адкрыта, Хрыстова сэрца для нас адкрыта, Хрыстовы крыж для нас збаўленне, Хрыстовы крыж для нас збаўленне, Душа Хрыстова нас асвячае, Душа Хрыстова нас асвячае. О Хрысце Пане, праз Твае раны, о Хрысце Пане, праз Твае раны, памілуй нас, даруй правіны, памілуй нас. Навэну да Найсвяцейшага Сэрца Пана Езуса. Найсвяцейшае Сэрца Збаўцы, у шматлікіх іх клопатах і цярпеннях я звяртаюся да Цябе з дзіцячым даверам і малю аб дапамозе і ратунку. Спадзяёмся, што Ты выслухаеш нас, бо Ты сказаў: «Пане, прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Таму прыходжу да Цябе і молім праз заслугі Тваёй мукі, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці і ўсіх Тваіх святых. Удзялі нам ласку, аб якой просім Цябе. Сёння ў нас дзень чацвёрты. Езу, Ты з любові да мяне стаў паслухмяным ажно да смерці на крыжы. Навучы нас быць паслухмяным Тваёй волі і верным вучэнню Твайго Касцёла. Дапамажы, каб асабліва ў цяжкія хвіліны нашага жыцця я ўмеў пакорна прымаць Тваю волю. Пане, не наша, але Твая воля няхай станецца. Літанія да нас. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Літанія да Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Сэрца Езуса, ва ўлоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, Сэрца Езуса, святыня Бога, Сэрца Езуса, сяліба Найвышэйшага, Сэрца Езуса, доме Божы і брама неба, Сэрца Езуса, палымнеючае вогнішча міласці, Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, Сэрца Езуса, валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў, Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства, Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў, Сэрца Езуса, цярплівае і вялікай міласэрнасці, Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, Сэрца Езуса, дзідай прабітае, Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае, Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Езу ціхі і пакорны сэрцам, молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. І не згінулі ад нястачы. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Тваёю бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Песня.